Дзед Мароз з унучкай Снягурачкай напярэдадні навагодняй ночы ў пастаянных клопатах. Неабходна правесці рэвізію ўсіх казачных спраў, якія трэба выканаць напярэдадні свята. Сустрэліся з маленькімі дарослымі гасцямі, паглядзець, ці ярка зяюць агеньчыкі на галоўнай пушчанскай ёлцы, завітаць і да рогаліка, лася, які праз некаторы час будзе запражаны ў святочную фурманку. Я так волнуюсь, но думаю, что рогалик, ты нам поможешь или нет? Ну, конечно, поможет. Умничка ты наша, молодчинка. На тебя вся надежда. Там, дзе пануе цуда, ніколі не абыходзіцца без прыгод. Вось і так Насценька, гераіня казкі «12 месяцаў», знайшла лісты, якія незнарок згубілі паштальёны-снегавікі. Здесь, моя хорошая. Ну и как твой поход в лес? Ох, Дедушка Мороз, не нашла я подснежников. Зато нашла письма от деток. Как от деток письма? Неужели письма от деток? То есть кто-то потерял письма, детские письма? Ну-ка покажи мне одно письмо. Держи, дедушка. О, это же эти ребята могли остаться без подарков. Вось так і прадухілілі надзвычайную падзею, а як інакш? Таму што казачныя сябры заўсёды прыходзяць на дапамогу, асабліва калі падзеі тычацца мар. А яны у наведвальнікаў памесця актыўна здзяйсняюцца. Аб гэтым сведчыць казачная статыстыка, стужачкі на ялінках, якія на памяць завязваюць госці. І чараўніцтва ў казачнай рэзідэнцыі зараз пануе на кожным кроку. Вядома, да навагодняй ночы галоўным зімовым чараўнікам трэба шмат чаго паспець. І цуда распаўсюдзілася і на нашу здымачную групу. Снягурачка ператварыла нас у сняжынак. А што ж, зараз у цане кожная пара казачных рук. Ва ўсіх сэнсах. Далей патрэбна сабраць усе падарункі згодна з пажаданнямі. Кто там еще у нас остался? Это все последние, да? Это последний, дедушка. А, это Петровы. Петровы, записываю. Петровым все готово. Так, хорошо. Ну, вроде почти все успели. Да. Мы с тобой Практически молодцы. к новогодней Мы ночи с тобой подготовлены. молодцы, Снегурочка. Усе лісты прачытаны, падарункі пакладзены ў торбу і чакаюць сваіх адрасатаў. Самы час і для цуда. С наступающим новым 2021 годом. Пусть он будет удачным и добрым. Пусть принесет радость и улыбки, уберет трудности и проблемы. Желаю всем в новом году счастья, удачи, достатка. И пусть этот год станет годом сбывшихся надежд и мечтаний, семейного благополучия, стабильности, мира и процветания вам, дорогие мои белорусы. С Новым годом!